Якія песні спявае рэжым? Кажуць, у нас намяшаюцца самыя чэсныя прэзідэнцкія выбары. Вы не гаўкайце з-за мяжы, вы вяртайцеся і ўдзельнічайце ў палітычнай барацьбе. Не прайшло і 4 год. Рыхтуецца да вызвалення прынамсі групы палітвязняў. Лукашенко кажа, а што это я павінен іх карміць за дзяржаўны кошт? Не прайшло і 4 год. Вось такія сігнальчыкі, шаноўныя сябры. І залёты расійскіх дронаў над Беларусю. Что это все означае? А я вымушаны расказаць вам пра гэты сцэнар, пра гэтыя перспектывы. А гэта перспектывы пераносу баявых дзеянняў на тэрыторыю Беларусі. Не больш і не менш. Героямі гэтых відэа будуць не Лукашенко і не Путін. Гэта беларусацэнтрычны праект «Пара». Вітаю вас. У папярэдніх відэа я абмяркоўваў пытанне з залётам расійскіх дронаў з такога відавочнага ракурсу, што гэта можа быць крэмлёўскае прывітанне Пуціна Лукашэнку, што Пуцін незадаволены Лукашэнкам, там пэўнымі ягонымі дзеяннямі і гэтак далей. Але калі ўдумліва падысці да гэтай праблемы, а што можа Лукашенко, так? Ну, ён майстар балансаваць, петляць. Ну, па вялікім рахунку на сённяшні момант 12-15 тысяч штыкоў, і то незразумела, як яны сябе павядуць. Украінцам дастаткова трымаць на мяжы кантынгенту 10 тысячаў, каб і намёка не было на будь-якія там праблемы ў перспектыве. Толькі калі расійскія сілы з'явяцца ў Беларусі, перамяшаюцца з лукашэнкаўцамі, там магчымыя будь-якія напады. Ну, у чым тады справа, ось датычна гэтых дронаў, у чым праблема? А праблема ў пераносе баявых дзеянняў на тэрыторыю Беларусі, што гэта першыя званочкі. Звярніце ўвагу, што яшчэ год таму украінцы сігналізавалі, што ў Расіі вельмі моцныя сістэмы РЭП, што яны ў плане дронаў прасунуліся, што от склад цяжка з імі ваяваць. Дык Украіна таксама прасунулася за год. Вы бачылі пэўны кадры, як украінскія дроны збіваюць цэлыя верталёты расійскія. Так? Кампанія «Бесомар» паведаміла афіцыйна пра тое, што все. Ёсць дроны на балансе ў украінскіх войскаў, якія могуць падымацца, перахопліваць расійскія і нават перанакіроўваць іх у іншыя кірункі. Гэта, імаверна, і здарылася з залётам расійскіх дронаў у Беларусь, папрацавалі ўкраінцы. А што яшчэ ўкраінцы могуць? Так, мы пабачылі в апошнія месяцы курская аперацыя, пераход да непрамых дзеянняў, там, несіметрычнага адказу. Вельмі сур'ёзная праблема. Так, яны зайшлі ў Курскую вобласць адносна спакойна, так, дагэтуль утрымліваюць там сур'ёзныя тэрыторыі, і гэта такі сур'ёзны фактар дэстабілізацыі для пуцінскага рэжыма. Канешне, украінцы далей будуць працягваць гэтую стратэгію, дзе яны ўдараць, па Крыме яны ўдараць. А можа быць, Бранская вобласць, ужо блізкая да Беларусі. Там таксама расейцы рыхтуюцца. І на поўдзень Украіны кантынгенты адпраўляюць, таму што фактар дэстабілізацыі сур'ёзная можа быць. А ці не збіраюцца украінцы перанесці вайну на тэрыторыі Беларусі? Пра гэта ж пастаянна гавораць вайсковыя эксперты. Так? Нават украінцы баяцца ўголас пра гэта гаварыць. Пра аперацыі падобнага кшталту ніхто не будзе ведаць. У публічным полі это з'яўляцца не будзе. Толькі ўжо перад гэтай аперацыяй, калі ўжо выведка відавочна будзе бачыць канцэнтрацыю пэўных сілаў. Вось гэта абсалютна лагічны варыянт. Уявіце сабе, калі Расія губляе стратэгічны кантроль над Беларусю, это катастрофа, разумееце? Это такі фактар дэстабілізацыі пуцінскага рэжыму, страцілі Беларусь. І днямі на рацыі выйшла гутарка з Дмітрыем Шыгельскім, это прадстаўнік полка Каліноўскага, чалавек, які бывае ва ўкраіне, камунікуе з экспертамі, з вайскоўцамі, з палітыкамі. І вось вам аналітыка ад Дмітрыя Шыгельскага, ёсць над чым задумацца. Беларусы павінны зразумець, што Лукашенко і вайна гэта паняцці, якія звязаны і якія не могуць быць развязаныя. Ён уцягнуў Беларусь у вайну, сам вайшоў у гэтую вайну, і яна раней ці пазней вельмі верагодна прыйдзе ў Беларусь. Украіна пачала мяняць стратэгію на тое, што по-ангельску indirect action. По-расейску обычно перакладаюць як непрямыя дзеянні або асіметрычны адказ. І вось гэты асіметрычны адказ, як мне падаецца, для Украіны найбольш перспектыўная стратэгія для дасягнення перамогі. І здесь адразу ўзнікае пытанне Прыднестров'я і Беларусі.
у гэтых indirect action і асіметрычным адказе. І як яно будзе рэалізоўвацца, і як Лукашенко разумее, што яно можа ўзнікнуць, і як ён можа паспрабаваць гуляцца ў гэтую гульню або не гуляцца, вось гэта мы пабачым. Но тым не менш, пытанне Беларусі опять актуалізуецца, у тым ліку праз рамку вайны. Як мінімум, гэта вельмі верагодна з майго пункту гледжання. А якія тут перспектывы Беларусі? Пазітыўныя, можа негатыўныя? Вось зноўку мы вяртаемся до Лукашэнкі, як ён можа сябе павесці ў гэтай сітуацыі? Калі Украіна і Расія будуць проста змагацца вось на том лініі фронту, які склаўся, раней ці пазней украінцы кончацца першыя, таму што маскалёў больш, значна больш. Таму што у іх большая тэрыторыя, большае насельніцтва, большы мабілізацыйны патэнцыял. Тое, што мы бачылі ў Белгарадзе, тое, што мы зараз бачым у Курску, гэта непрямыя дзеянні Украіны па таму, каб дамагчыся перамогі ў гэтай вайне. Но Белгарад, Курск сканчаюцца, і ў нас застаецца не так шмат кропак, дзе гэтая сіла вайсковая можа быць прыкладзена. І к такім кропкам я бы аднёс Прыднестров'е і Беларусь. Прычым, калі мы кажам пра Беларусь, і Лукашенко, я думаю, гэта цудоўна разумее, у яго ўзнікае пытанне, а не атрымаецца ли так, што наступна паглядзіце, наколькі яны прадвінуліся ў Курску. А калі гэта будзе праз поўнач і ў накірунку Менску, ну, напрыклад, там полк Каліноўскага, або там к таму моманту гэта можа быць так, што ўжо і брыгада пачынае рухацца. А наколькі беларускае войска будзе аказваць супраціў гэтаму? А як будзе рэагаваць насельніцтва? А праводзіць мабілізацыю і з таго, з чаго мы пачыналі раздаць насельніцтву зброю, а што гэтае насельніцтва са зброяй зробіць? То есть пытанняў вельмі шмат. І Лукашенко адчувае такія, ведаеце, непрыемныя ашчушчэнне таго, што можа зрабіцца горача і ў Драздах. Таму вось ён і пачынае збіваць расійскія дроны і пытацца гуляцца з украінцамі. Александр Григорьевич на сёння захоўвае эфектыўны кантроль за насельніцтвам і тэрыторыяй. Но наколькі ён зможа яго захоўваць, калі абставіны, калі ціск на гэтую сістэму павялічыцца, ніхто не ведае. Не ведае гэтага ўпэўнены Лукашенко, і таму вот он зараз спрабуе якім-то чынам шукаць выйсце. У тым ліку збіваючы дроны, у тым ліку вайска як бы падвёў для маскалёў, а насамрэч, як напісаў Тышкевич, з украінскага боку, як я таксама ведаю з украінскіх крыніц, гэтых войск нема чагосьці сур'ёзнага на межы. А для украінцаў збіў маскальскія дроны. І пры гэтым трэба разумець, што гэта можа быць яшчэ і гульня разам з Пуцінам. Ну што вы думаеце пра аналітыку ад Шыгельскага? Напішыце, калі ласка, ў каментарах. Маё меркаванне, што гэта досыць лагічныя рэчы. І тады ў 22-м годзе, калі здарыўся напад з беларускай тэрыторыі, многія інтуітыўна адчувалі, што будуць наступствы. Вось чаму той напад выклікаў такі шок у людзей, якія могуць думаць. І гэты час, па-мойму, ён наступае. Уявіце сабе, вот станьце на месца Украіны, так? Іхныя гэтыя непрамыя дзеянні, яны відавочна даюць плён. Яны відавочна змянілі канфігурацыю на вайне, яны зблыталі карты. Эфект адназначны. Тэрыторыя Беларусі для Расіі – это таксама сакральная тэрыторыя, як і Крым. Страціць Беларусь – это такі фактар дэстабілізацыі, гэта проста поўны фініш для пуцінскага рэжыма можа быць. І уявіце, калі б украінцы взялі там частку тэрыторыі Беларусі пад стратэгічны кантроль, наколькі вось поле для манеўру пашыраецца для іх у плане гэтых непрамых дзеянняў у той жа Бранскай вобласці з тэрыторыі Беларусі, нават у Смаленскай вобласці з тэрыторыі Беларусі. Ну, праўда ж, не? Таму это абсалютна лагічны сцэнар, многія эксперты даўно пра гэта казалі. Тым больш для Украіны кантроль над паветранай прасторай Беларусі. Это ж Іскандер, які лупануў па Львову. Ён жа ж, я так зразумеў, праз Беларусь ляцеў, так? Всё, гэтай рызыкі няма. З Беларусі блізка да Кіева. Рызыкі таксама няма. Увогуле працягласць мяжы, гэта амаль 1000 кіламетраў, беларуска-украінскай мяжы, таксама гэтага фактару няма, напруга знізіцца. Украінцам выгадна правесці такую аперацыю, калі яны будуць у змозе. Прыгадайце аналітыку на канале Пара, інтэрв'ю з Раманам Бяссмертным, дасведчаным дыпламатам, з экспертнай супольнасці асоба, так, камунікуе з вайскоўцамі. Ён прама сказаў, што калі Украіна пачне перамагаць, гэта будзе
Адначасовая аперацыя па Крыме і па Беларусі, таму што гэта самыя слабыя кропкі ў стратэгіі Крамля. Абсалютна лагічныя рэчы. Далей, вы памятаеце, спадзяюся, інтэрв'ю з Юрыем Фельштінскім, так, амерыканскім гісторыкам расійскага паходжання, які казаў, што Беларусь адна з самых важных тэрыторый. Гэта наканечнік расійскай агрэсіі. Калі адразаць Балтыю па сувалкаўскай прасторы, гэта з Беларусі, напад на Польшчу, гэта з Беларусі, на Украіну ўжо напалі. Ядравай дубінкай Лукашенко размахвае, это ж таксама дадумацца, это ты ж меў перад сабой прыклад свайго сябра Саддама Хусейна. Ён на чым пагарэў? Рэпрэсіі ўнутры краіны, знешняя пагроза, тое, што і ты зрабіў, у тым ліку мігранцкі крызіс, арганізаваўшы на польскай мяжы. І размахванне зброяй масавага знішчэння, і все, канец. Ён тое ж самае зрабіў, і яму будзе безумоўна канец. Дык вось, калі Беларусі няма ў этой расійскай арбіце, все, Расія, яна проста як без рук. І гэта абсалютна лагічны крок з вайсковага пункту гледжання, што пачнуцца адпаведныя дзеянні па тэрыторыі Беларусі, што туды могуць зайсці іншыя войскі. Проста это вайсковая логіка, вайсковая сітуацыя гэтага вымагае, гэта вельмі выгадна ўкраіне. А вы не думаеце, што ўжо і НАТО рыхтуе адпаведную аперацыю? Калі да 22-го года уявіць сабе было немагчыма, баяліся гэтага беларускага плацдарма, там у палякаў былі адпаведныя планы за Віслу адступаць, калі наступ з тэрыторыі Беларусі расійскіх войскаў, то все, не было шанса да 22-го года неяк вырываць Беларусь. А самыя далі нагоду вось гэтым нападам на Украіну, вось гэтай ядравай зброі. Это ж рэчы, на якія многіх палохаюць і на якія звяртаецца пільная ўвага. А вы ўпэўненыя, што НАТО ўжо не распрацавала стратэгію, аперацыю па Беларусі, каб вырваць яе з гэтай расійскай арбіты? Все, каб Расія была як без рук, каб для заходняй Еўропы, і не толькі заходняй, не было рызыкаў. Я абсалютна перакананы, што падобнае можа быць, і падобныя стратэгіі распрацаваныя, рыхтуюцца. Канешне, ніхто не будзе трубіць публічна, што мы зараз тут такое будзем праводзіць. Это ж робіцца пад покрывам таямніцы. А Лукашенко разумее ўсё. Менавіта таму ён вымагае ад Пуціна нейкіх новых вайсковых угодаў, прытым, каб Пуцін яго абараняў, калі вось падобныя рэчы пачнуцца. Вось чаму такія дзеянні. Вось чаму пачаліся рэпрэсіі ва ўзброеных сілах Рэспублікі Беларусь. Там затрымлівалі на Лепельшчыне афіцэраў, пачалі затрымліваць афіцэраў, якія звольніліся ў 20-м годзе, от пратэсна все пачалі саджаць, запалохванне ў войску перад падзеямі, пра якія я зараз кажу. Я лічу, гэта абсалютна імаверна. Але калі падобнае можа пачацца? Давайте пра гэта пагаворым. Сябры, канал «Пара» узнік у пачатку чэрвеня 23 года. Тады былі чаканні ад украінскага контрнаступу, контрнаступ не атрымаўся. Я даваў аналітыку, што самае важнае і цікавае пачнецца пад электаральную кампанію ў Злучаных Штатах. Яна мае вельмі важную ролю. І адразу ж пасля гэтай электаральнай кампаніі. Так, глядзіце, так і атрымліваецца, так? Таму што калі застаюцца дэмакраты, нічога не мяняюцца, нам гэта не саюзнікі. А калі прыходзіць імпазантны новы прэзідэнт, якому нядаўна там прастрэлілі вуха, вось гэта рашучая асоба, якая можа цалкам змяніць канфігурацыю. І мне здаецца, іхныя аналітыкі зразумеюць важнасць беларускай тэрыторыі, важнасць Украіны ў абароне заходняй цывілізацыі. Саслабленне Украіны – гэта проста удар па заходняй цывілізацыі, па пазіцыях штатаў. Яны гэта цудоўна зразумеюць, яны будуць дзейнічаць інакш. І тым больш маючы такі шанс сёння вырваць Беларусь з расійскай арбіты, што абсалютна зменшыць напругу на захадзе. Яны будуць дзейнічаць такім чынам, але ніхто не можа прадказаць на 100%. І таму і украінцы, і расейцы будзе інтэнсіфікацыя ў баявых дзеяннях, у розных навінах, у нестандартных кроках, каб да гэтай электаральнай кампаніі быць як намага лепшых пазіцыях. Такі вось вам такая дэталь. Прасілі Зянона Станіславовича Пазняка даць інтэрв'ю, як могуць разгортвацца падзеі. Ён сказаў: не, тэлефануйце ў кастрычніку, там будзе больш зразумела. Ну, то бок і мы робім выснову, што цалкам імаверна вось кастрычнік, лістапад, якія будуць адбывацца падзеі. Пра наступствы, магчымыя наступствы для Беларусі ў разе сцэнарая, які я сёння апісаў. Усе ведаюць, што як дзейнічаюць украінцы. Это не расейцы.
Яны не будуць ісці, знішчаць усё жывое, значыцца, сціраць там гарады з аблічча зямлі. Такога абсалютна не будзе. І акупіраваць нас яны не будуць. Так, у адрозненні ад Расіі, якая абсалютна мае стратэгію на анексію, знішчае ўсё беларускае. Украінцам это не патрэбна. Ім трэба прадказальны сусед, прадказальная Беларусь, там і гэтак далей. Ну, для Расіі Беларусь вельмі важна. Яны могуць паўпірацца. Знойдуць кантынгент, можа на нашай тэрыторыі быць рэальная знішчальная вайнушка, і некаторыя населеныя пункты могуць проста пераўтварыцца ў пейзажы месяца. На жаль, і да гэтага трэба быць падрыхтаванымі. І ў гэтай сітуацыі гледачы пары задаюць пытанні вось у каментарах. Так? Вось карыстальнік Элін піша, што рабіць простым беларусам, якія жывуць у Беларусі. Усе мы ведаем, хто такі Лукашенко. А што нам рабіць, куды падавацца, піша чалавек. Ну, бачыце, на жаль, падзеі 22-го года былі такімі, гэта напад на Украіну. Ну, не можа быць, разумееце, не можа не быць наступстваў за такія рэчы. Размахванне ядзернай зброі не можа не быць наступстваў. Рабіць трэба было, бачыце, да 22-го года. У 20-м годзе трэба было рабіць, но не гатовая была, разумееце, да падобных сцэнароў. Беларускі народ, беларуская нацыя была недафармаваная тады. Сёння, я думаю, іншая сітуацыя. На жаль, не змаглі. І наступствы прыйдзецца гэтай нейкім чынам перажыць, спадзявацца на Божае спрыянне. Як раіў навуковец Сергей Бесараб, ну што, ну трэба мець рэспіратары FFP3 са зменнымі там фільтрамі, такое трэба мець дома. Трэба мець, калі пачнецца, харчовыя запасы, трэба ведаць, дзе ўкрыцце, дзе можна ўкрыцца на выпадак баявых дзеянняў. Трэба, калі ўсё здарыцца, трэба салідарызавацца з іншымі беларусамі і ў правільны момант рабіць правільны выбар. Яшчэ адзін хачу прывесці каментар. Значыцца, карыстальнік Андрэй піша, што у мінулым відэа я казаў увогуле пра лёсы дыктатараў, як скончылі дружкі Лукашэнкі. Вельмі кепска скончылі. Но я не пра Уга Чавеса, ён не быў паўнавартасным дыктатарам, дарэчы, што вельмі цікава, памёр ад анкалогіі. Муамар Кадафі вельмі кепска скончыў, лінчавалі на капоце пікапа, і Саддам Хусейн тыя ж памылкі дапусціў, што і Лукашенко. Ну, карыстальнік піша на это, што, на жаль, аналогіі з дыктатарамі, гэта не факт, што так адбудзецца. Цяпер у век тэхналогіі яны добра вучацца, і ўвесь дзяржаўны апарат працуе на гэта. Шаноўныя сябры, датычна дзяржаўнага апарату. А што ўвогуле яны змаглі зрабіць? От яны добра ўмелі душыць пратэсты. Душыць пратэсты, праводзіць рэпрэсіі. У гэтым, канешне, майстры. Пытанняў няма. Раздзьмулі гэты вось карны апарат. Ментоўская дзяржава. Інакш не скажаш. Все для ментоў. А павінна быць такая дзяржава з моцным войскам, а не з моцнай міліцыяй. А што тычыцца спакою на вуліцах, адноснага, ну дык што вы, Польша неспакойна, у Літве, паўсюль спакойна ў Еўропе. Сёння такая сітуацыя. Яны нічога не змаглі. Браліся за хакей, угробілі это хакей. Ужо і зборная не гуляе на міжнародным узроўні. Браліся за футбол, ён ўжо ж там прыватных клубаў няма. Все знішчылі гэтую сферу. Што ў навуцы нешта дасягнулі. Што нейкія адкрыцці, што ўвогуле зрабіў гэты рэжым. Скажыце, напішыце мне ў каментарах, можа я не разумею. Яны ні на што не здольныя абсалютна. Абсалютна. Мы мелі поспех з ЭКТ-сектарам, айцішнікамі. Дык это беларусы, якія папрацавалі у сіліконавай даліне. Працавіты народ, удумлівы. Яны вярнуліся, перанеслі досвед і тое разграмілі. Таму ні на што не здольны гэты рэжым. Гэта навязвалі нам гадамі наратывы пра всемагутнасць Лукашэнкі. Вы здзівіцеся, як это все пасыплецца. Я абсалютна в этом перакананы. Ну і напрыканцы я хачу дадаць, што той сцэнар, які я апісаў, не самы горшы сцэнар, нягледзячы, што могуць быць і кашмарныя наступствы. Уявіце сабе, каб Расія была мацнейшая, калі б яна мела рэсурсы, так все адно ў іх стратэгія на анексію Беларусі, на знішчэнне нашага народа, на знішчэнне нашай краіны, тое ж самае тычыцца украінцаў. Вот так мы маем шанс, так, страшныя падзеі наперадзе, але мы маем шанс вырвацца з гэтага расійскага ярма, з-пад гэтага расійскага бота і будаваць незалежную, моцную дзяржаву. Жыве Беларусь!